На працягу стагоддзяў мастацтва дапамагала чалавецтву зведваць сусвет. Музыка не выключэнне. Калі пачаць лічыць, ніколі не падлічыш, колькі цудоўных кампазіцый было створана за ўвесь час існавання чалавецтва. Чаго гэта я філасофствую, спытаеце вы? Гэта душа ўсё імкнецца марыць, стварыць, здзейсняць, спяваць. І яшчэ гэта я вяду да думкі, што мы з вамі шчасліўцы. Нам пашанцавала быць слухачамі і гледачамі выдатнага выканання сучаснымі спевакамі выдатных твораў, якія стварыў народ. Вітаю вас, даражэнькія, з вамі нацыянальны хіт-парад, я Дмітрый Карась, мы пачынаем. Але не забывайце, мы не проста глядзім і слухаем, мы змагаемся за сваіх любімчыкаў. Дакладней, выканаўцы змагаюцца за нашы сэрцы і галасы, а мы з вамі, як можам, дапамагаем, якраз сваімі галасамі. І зараз я гатовы назваць пяцёрку спевакоў, якія патрэбнай колькасці галасоў не зведалі на гэтым тыдні і пакідаюць музычнае спаборніцтва. Шкада, але гэта Ян Жэньчак. Юзары сёння развітваемся. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, ні колом, ні прутом. Якби вона говорила до його не скупо. Скрипка би не грала, якби не той смичок. Іскуі Абалян, да пабачэння. Быструю скочу, пераскочу. Аддай, мамачка, аддай, родная, за каго я хочу. Мамка аддала, ще наказ дала, 7 год не бывати. А як вернешься, дочка родная, то выгоню с хаты. Прожила годок, прожила другий, третий не стерпела. Обернулась шерой зязюляй, к мамке полетела. Нядоўга радаваўся Мікіта Фаміных. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все пильонами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Лізавета Мея. Да наступных сустрэч. Чи Згодна з касмічным законам, дзе паменшыла, там і прыбыло. Таму з асаблівым задавальненнем абвяшчаю новых удзельнікаў хіт-парада. Занавес, адчыняйся. Ой ты каліна, ой ты маліна, чырвоная гада, як мы любілі з табою, Ваня, то разышліся навсегда. Як мы любілі з табою, Ваня, то разышліся навсегда. Як мы любілі з табою, Ваня, нам салавейка шабята, а зоры звысока свяцілі. Згадай, што ты ды мне казаў. А зоры звысока свяцілі. Згадай, што ты ды мне казаў. А я ж табе ўсё дарала, бо я дзяўчына малада. Свой родны край я пакідала, з табою я паехала. Свой родны край я пакідала, з табою я паехала. А ты завёз мяне далёка, за круты горы леса. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Месяц догорає, месяц догорає, люлюшки, люли, месяц догорає. Пан по рынку ходит, паню побужає, люлюшки, люли, паню побужає, люлюшки, люли, паню побужає. Ой, Женятся, женятся, 10 девчат венчатся, венчатся, венчатся. Пара, ла-пара, ла-пара, па-парара, ла-пара, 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 па-парара, ла-пара, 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 па-парара, ла-пара, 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 па-парара. Раилася пчолочка у вершечку сосенки, вылетала ластовка з-пад синяга возера. Пытайтеся у ластовки, что у вёсцы деется. 10 хлопцев женятся, 10 девчат венчатся. Ла-пара, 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 па-парара, ла-пара, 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 па-парара, ла-пара, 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 па-парара, ла-пара, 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 па-парара. Хто каваў, маляваў, той у парозе стаіць, а хто гэта чакаў, той на куце сядзіць. Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля, што скаваў малое, што скаваў малое, малое дзіця. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, таго каваля. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, малое дзіця. Хто каваў, маляваў, той галоўку скрабе, а хто гэта чакаў, той гарэлачку п'е. Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля, што скаваў малое, што скаваў малое, малое дзіця. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, таго каваля. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, малое дзіця. Хто каваў, маляваў, той стаіць і плача, а хто гэта чакаў, напіўшыся, скача. Хто каваў, маляваў, хто каваў, маляваў, хто каваў, маляваў, хто каваў, маляваў. Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля, што скаваў малое, што скаваў малое, малое дзіця. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, таго каваля. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, малое дзіця. Хто каваў, маляваў. Цяпер лёс артыста ў вашых руках. Заходзьце на сайт і аддавайце свае галасы за тых, хто вам найбольш прыглянуўся. Не можа быць, каб ніхто не спадабаўся. Так што выбірайце самага-самага і галасуйце. Я дакладна прагаласую. Здагадайцеся, за каго. Дарэчы, мы ўжо маем дзесятку пераможцаў, тых шчасліўчыкаў, каго вы песцілі сваёй увагай увесь тыдзень. Толькі для вас зараз будуць спяваць самыя папулярныя артысты нацыянальнага хіт-парада. На 10-й пазіцыі музычнага спаборніцтва размясціўся гурт «Неруш». Ну а што, чаму б ім не трапіць у дзесятку? Асабіста мне кампазіцыя вельмі падабаецца, рытмічная, душэўная, па-вясноваму цёплая, вельмі прыемнае ўражанне. Прыслухайцеся, гэта сапраўдная асалода. Ой, па рэчцы, па Дняпры, там плавалі два бабры. Рана, раненька, ранюсенька, там плавалі два бабры. Рана, раненька, ранюсенька, там плавалі два бабры. Яны плылі, выплывалі, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Ой, далі, далі, дай, далі, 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 дай, да. Ой, далі, далі, дай, далі, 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 дай, дай. Ой, далі, далі, дай, далі, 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 дай, да. Ой, далі, далі, дай, далі. Рано зранку, спозаранку, іспечаний каравай. Рано, раненька, ранюсенька, іспечаний каравай. Рано, раненька, ранюсенька, іспечаний каравай. Караваю, каравай, а хто ж тебе задумав? Рано, раненька, ранюсенька, а хто ж тебе задумав? Рано, раненька, ранюсенька, а хто ж тебе задумав? Стабільнасць. Вось што вызначае гэты дуэт. І на гэтым тыдні 9 Тэа і Вольга Рыжыкава. Мы заклікаем галасаваць за артыстычную пару, а яны з месца не кранаюцца. Ці то ім падабаецца такое становішча, ці то вы, шаноўныя прыхільнікі, недастатковую актыўнасць праяўляеце. Як бы ні было, з задавальненнем спяваюць артысты для вас зноў і зноў. А на весну красну, Боже милый, ради жита. Жита и пшеницу, Боже, всякую пашницу. На полі капани, Боже милий, аугу мне скирдам. Аугу мне скирдами, Боже милий, на таку малу. На таку малотам, Боже милий, а в млині примол. А в млині примолам, Боже милий, а удержи подход. Аудержи подходом, Боже милый, ау пиши припек. Ау пиши припеком, Боже милый, на столе сетёк. Ой-ой-ой. Прыгожыя вясновыя песні ў нас размясціліся напрыканцы рэйтынгу. Напэўна, нацешыліся мы ўжо ёй, у чаканні лета знаходзімся. Пацвярджэнне гэтаму восьмы радок, які гурт Янкі і іх кампазіцыя пра рэчаньку займаюць. Хто ўжо выязджаў на прыроду, прызнавайцеся. Давайте дамовімся, калі ўжо адкрылі дачны сезон, з вас голас для Янкі. Зрабіць вам гэта не складана, а артыстам прыемна. За справу! Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду ка мору, бо я й молодая, боюсь наговору. Бо я й молодая, боюсь наговору. Не бойся, дівчина, не бойся нічого, казак молоденький не зробить нічого. Эх, нешта расстраиваеце вы мяне, сябры. Аж на сёмы радок абрынулі вашага пакорнага слугу і майго сябра, калегу. А мы, дарэчы, вельмі разлічвалі на вашу дапамогу, а нашу перамогу. Песня ў нас выдатная, не абы пра што спяваем, пра каханне ды няздзейсненыя мары. Дык зараз жа заклікаю заняцца работай над памылкамі. Галасуйце. Капаў крынічэньку, нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой жа, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой жа, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой жа, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць, горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Соло! Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла. У нас тут дзень белы, а арт-гурт «Беларусы» пра ціхі вечар спяваюць. Да, як кажуць, на здароўе і на задавальненне прыхільнікаў. А лірычная кампазіцыя, дарэчы, вам вельмі падабаецца. Ужо працяглы час гурт знаходзіцца ў рэйтынгу і трывала трымаецца ў яго сярэдзіне. Ну а калі вам так па душы прыйшоўся ціхі вечар, слухайце з асалодай. Ціхі вечар на двары, салавейка ў гаі, трэлі рассыпае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Зайшло сонца за лясок, выйшаў месяц за ранок, зорка засвяціла. Стаіць хлопец у бядзе, а дзяўчына ўсё нідзе, няўжо разлюбіла. Стаіць хлопец у бядзе, а дзяўчына ўсё нідзе, няўжо разлюбіла. Разлюбіла. Сеў хлопчына над вадой, пад зялёнаю вярбой, яму крыўдна стала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла, ды пацалавала. Наша вясновая німфа Алена Грышанова на гэтым тыдні пятая. Паслухалася яе Сонейка, завітала нарэшце да нас. Ужо каторы тыдзень мы песцімся пад яго промнямі. Дзякаваць за гэта Алене ці маці прыродзе не ведаю, але Алена будзе вельмі удзячна ўсім за галасы. У гэтым я ўпэўнены на ўсе 100. Дык галасуйце жа. Сонейка ды месяц па-над лесам ходзяць, хлопец на дзяўчыны, што вечара ходзіць. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Двери открывала, ох, тяжело вздыхала, двери закрывала, плакала, рыдала. Ты не плачь, дзяўчына, бо твоя причина, каб ты разумала, то не открывала. Ты не плачь, дзяўчына, бо твоя причина, хлопца молодого на ночь не пускала. Сонейка ды месяц па-над лесам ходзяць, хлопец на дзяўчыны, што вечара ходзіць. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Ты не плачь, дзяўчына, бо твоя причина, Каб ты разумала, то не открывала. Ты не плачь, дзяўчына, бо твоя причина, Каб ты разумала, то не открывала. Хіт-парадная барацьба, ой, якая непрадказальная. Гэта тая яшчэ інтрыга. Тым і цікавей яна для вас, шаноўныя меламаны, ці не так? Сёння твой кумір пяты, наступным разам другі, яшчэ зусім крыху і на першым месцы апынецца. Гэта я, дарэчы, на прыкладзе нашай чароўнай Кейсі такія вывады раблю. На гэтым тыдні яна чацвёртая. Але хто ведае, на якую пазіцыю яе галасавальны тыдзень выведзе. Сябры, вы галоўнае галасуйце. Можа, і на золата нагаласуеце? Вечерами золотом аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную нитку слала. Let's go, hey, right now, dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. А та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Та я чорна ниточка льох слалась, а червона ниточка час порвалась. Та я чорна ниточка льох слалась, а червона ниточка час порвалась. Let's go, hey, right now, dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go. Hey, right now, dance. Hey, right now, dance. Hey, right now, dance. Dance, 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 dance. Yeah, come on, come on. Let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вишиванку. Носимо соколику час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Наталья Камісарова адзін з лідараў нашага спаборніцтва. З гонарам і задавальненнем абвяшчаю, што ёй на гэтым тыдні вы аддалі бронзу. Прыгожая кампазіцыя ў прафесійным выкананні артысткі палюбілася гледачам і слухачам. І гэта не можа не радаваць. Наталья Камісарова трэцяя. Зелене листі, білі каштани, зелене листі, білі каштани, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Зелене Півтора року любила хлопца, півтора року любила хлопца, півтора року, поки не знали вороги збоку, любила хлопца, півтора року, поки не знали вороги збоку, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобетали, дай Бог вони, щоб щастя не мали. Багаты наш хіт-парад на дуэты. Дзве таленавітыя асобы, як мінімум, другое месца забяспечана. Ці не гэта і ёсць сакрэт поспеху творча-сямейнай пары Кодуш-Нагорны? Лесі і Славе да перамогі літаральна кроку не хапіла, але і серабро зайздросны вынік. Галоўнае, на дасягнутым не спыняцца. Але тут ужо ўсё ад вас, сябры, залежыць. Галасуйце. Соловей в саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. Дзе савіцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Адзін кіўне, другі маргне, трэці пацалуе. А мой мілы чарнабрывы, ды ўсё гэта чуе. А твой мілы чарнабрывы Ды ўсё гэта чуе. Дай на маё мела цела нагайку гатуе. Дай на маё бела цела нагайку гатуе. Гаечка драцяная высока взлятае, сорочачка полотняна у цела ўліпае. Сорочачка полотняна у цела ўліпае. Фартушина вышивана, от слез не всыхае. Фартушина вышивана, от слез не всыхае. Соловей в саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. Цікавы на гэтым тыдні атрымаўся расклад. Традыцыйна і нязменна перад абвяшчэннем галоўнага пераможцы нагадаю, на якіх прыступках размясціліся ўдзельнікі хіт-парада на гэтым тыдні. На 10-м месцы гурт «Неруш». Два бобры, рано раненько, ранюсенько, там плавали два бобры. Рано раненько, ранюсенько, там плавали два бобры. А на весну красну, а на весну красну, Боже милый, ради 9-я позиция у Ольги Рыжиковой и Теа. Жито и пшеницу, жито и пшеницу, Боже, всякую. Там каля рэчкі, ой, там каля броў. Янкі на гэтым тыдні восьмыя. Козак девку к сабе у камару. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жа не памалу. Сёмае месца займаюць Дмітрый Карась і Сергей Славянскі. Не взяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не взяў. Ціхі вечар на двары, салавейка ў гаі. Шостую пазіцыю адваяваў арт-гурт «Беларусы». Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Сонейка ды месяц На пятым месцы Алена Грышанова. Што вечара ходзіць, не так да дзяўчыны, як да яе хаты. Стукне ў акенца, каб не чула маці. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты. Стукне ў акенца, каб не чула маці. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзеўчына. Кейсі у рэйтынгу чацвёртая. Вышывала дзеўчына, вышывала чорную і чырвоную нітку слала. Зелене листі, білий каштани, зелене листі, білий каштани. Наталья Комиссарова на гэтым тыдні трэцяя. Білі каштани, о, як же сумно, як вечір стане. Салавей в саду спявае, як на душу. Другая пазіцыя у Лесі Кодуш і Славы Нагорнага. Моя маці, дзе хораша ў хаце, дзе савіцы, як сястрыцы, свякровка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваці. Урачыста прамаўляю, арт-гурт «Багач» першы, шчыра рады за артыстаў і за вялікую армію прыхільнікаў. Віншую пераможцаў і прапаную паслухаць залатую кампазіцыю. Полетел голуб, поле живица, поехал я с дому жаниться. Прилетел голуб, поженившийся, приехал. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.